інше у горадзе ці ў медыйнай прасторы, у якіх, напрыклад, вобразах візуальных рэпрэзентуюцца жанчыны. Таксама вельмі варта учытвацца ў тэксты, у медыйныя артыкулы, матэрыялы, якімі словамі апісваюцца жанчыны, неважна якога ўзросту. Аб'ектывізацыя, яна ёсць і ў СМІ, і ў нашай рэкламе, таму што аб'ектывізацыя ёсць у нашым грамадстве. Мы з самага маленства ўпаиваем нашым дзяўчынкам і пазней працягваем, узмацняем думку на працягу іхняга жыцця, што самае лепшае, што можа здарыцца з жанчынай, гэта радаваць вока і быць прыгожай і паслухмянай. І, канешне, пазней нічога дзіўнага, што дзяўчаты імкнуцца заслужыць гэтую пахвалу і быць харошымі. Ну, для хлопцаў таксама ёсць свой набор правільных нейкіх там жыццёвых выбараў. Можно, конечно, спрятать голову в песок и представить себе идеальный мир, в котором не существует патриархата, не существует капитализма, который влияет на разные процессы, которые происходят. Но в один прекрасный момент очень здорово осознать, что ты потребляешь определенные продукты, покупаешь то или другое молоко, лайкаешь тех или других ребят в социальной сети. Все это возможности для того, чтобы проявлять свою позицию. И это очень приятно делать. Што значна больш прыемна жыць у грамадстве без стэрэатыпаў, без нейкіх такіх жорсткіх правільных рамак. Проста быць сапраўднымі, быць людзьмі.